Старшиня облвыканкама Геннадий Соловей сегодня провел нараду по питаниях деятельности предприемства, которые занимаются перепрацовкой нетоксичных отходов. Особливая увага – выполнению природоохранного законодательства. Зараз у Гомельской области действуют 4 буйные предприемства по перепрацовке промысловых отходов. При этом только за 2 опошние годы зарегистрированы несколько выпадков порушения природоохранного законодательства, когда навокольному осяроддю были нанесены значные страты. Так само не заусёды у лічваліся інтарэсы насельніцтва, якое пражывае побач з гэтымі прадпрыемствамі. У прыватнасці размова ідзе аб выкідах у паветра цвёрдых часціц і значным шуме падчас перапрацоўкі адходаў. У такіх выпадках кіраўніцтва аблвыканкама займае прынцыповую пазіцію па выкананні прыродаахоўнага законадаўства. Апрача таго, вырашана правесці аналіз сыравіны, што вывозіцца на такія прадпрыемствы, бо ёсць падставы сцвярджаць, што некаторыя дэталі можна выкарыстоўваць паўторна, у прыватнасці, калі ў смецці адпраўляецца якасная яшчэ цэгла. Сярод выказаных падчас нарады прапаноў стварэнне дзяржаўнага прадпрыемства па перапрацоўцы нетаксічных адходаў на базе абласной жыллёва-камунальнай гаспадаркі і правядзенне маштабнага моніторынгу ўсіх дзеючых структур. Сейчас у нами организованы широкомасштабные проверки всех предприятий, которые находятся на территории Гомельской области и осуществляют переработку отходов, законность их деятельности, соблюдение природоохранного законодательства.